Уладзімір Караткевіч. Чортаў скарб. У нейкім прыгожым краі, трошки бліжэй сонца і трошки далей ад месяца, у краі багатым залатымі нівамі, празрыстымі рэкамі, сінімі азёрамі ды цёмнымі пушчамі, словам, у тым краі, дзе мы з табою жывём, стаяла, а можа і цяпер стаіць, адна хата. А жыў у гэтай хаце селянін па імені Янка. Здаровы, як зубр, добры і не дужа мудры. Было ў яго 50 сыноў, 40 валоў і кошка. Ну, можа, не 50 сыноў, а 3, не 40 валоў, а 2, але кошка была, гэта ўжо можаце мне паверыць, пярэстая, з 4 лапамі, з адным хвастом. Араў Янка зямлю, пасвіў каровы і жыў бы зусім добра, каб не звалілася на яго бяда. Было гэта даўно, так даўно, што на Беларусі тады яшчэ вадзіліся чэрці, і ў кожнага з тых чарцей было сваё месца працы. Адзін жыў у вадзе, пасвіў шчупакоў, лінёў ды акунёў. Быў зялёны і калматы, вельмі падобны на купу твані. Звалі яго Вадзянік. Другі жыў у лесе, пасвіў аленяў і быў падобны на аброслы мохам пень. Калі сустрэнеш, то не адрозніш, і звалі яго Лесавік. Але быў і трэці, што жыў па хатах і пасвіў цвыркуноў. Гэта быў самы шкодны. Рожкі ў яго былі, як у коскі, зубкі, як часначок, хвосцік, як памяло. І аблюбаваў гэты чорт Янкаву хату. І не тое, каб пса злосці шкодзіў, а проста быў свавольнік. Толькі ад тых свавольстваў Янку аж плакаць хацелася. Дзіва што! Ты ж таксама не ад злосці сваволіш. Ну вось, а бацькі часам плачуць. Кепска. Не стала ў хаце ад чорта спакою. Пазаплятае коням грывы, так што пасля не расчэшаш. А думаюць на сыноў, вяршкі з малака зліжаць, а думаюць на бедную кошку. Часам узімку так завые ў комені, што ў людзей мароз па скуры і страшна на двор выходзіць. Ці забярэцца ў комін, з'едзе па ім і насыплю ў капусту сажы. А то раніцы вынуць з печы пірог і дзівяцца. Па пірагу невялічкі адбітак. Гэта чорт на гарачае цеста адпачываць садзіўся, грэўся з марозу. Зусім не стала жыцця. Янка ішоў начаваць нават у холад на сена ў адрыну. Ледзь бедных дзяцей не памарозіў і вырашыў урэшце праз гэтыя чортавы выбрыкі забіць хату дошкамі і падавацца з дзецьмі, коньмі, валамі і кошкай некуды за свет, кінуўшы сваю радзіму, цёмныя пушчы, светлыя рэкі ды чыстыя воды. І стала б на Беларусі меней яшчэ адной сялянскай хатай, каб не пачуліся аднойчы вечарам на дарозе цяжкія крокі. Тупу, нясе мішка ступу, у ступе ў перамешку цукар і арэшкі, разынкі і цукеркі ў залатой паперцы.
Па шляхах, палетках нясе мішка дзеткам салодкую ступу, тупу, тупу, тупу. Ішоў павадыр з мядзведзем. Хадзілі яны тады ад сяла да сяла. Павадыр песні спяваў і граў на цымбалах. А мядзведзь паказваў, як бабы ваду носяць, ды як дзеці гарох крадуць. І гэтым яны з мядзведзем карміліся. «Здароў, Янка! Ці не пусціш нас з мішкам пераначаваць?» – спытаў павадыр. «Мне што, начуйце?» – адказаў Янка. «Толькі ж я сам на сені сплю». «А што такое?» «Ды чорт у мяне ў хаце завёўся. Так сваволіць, што ратунку няма, верыш. На пірагах адпачывае, у коміне вые, і часам у цёмныя ночы нешта ў падпечы, як жар гарыць. Страшна». «Ге-ге», – сказаў павадыр, – «не ўсе ж такі неразумныя, як твайго бацькі дзеці. Каб гэта павадыр, ды яшчэ з мядзведзем нейкага там чорта спалохаўся, не бывала яшчэ такога на свеце. Ну, то ідзі, капусты пад'еш, там яшчэ гаршчок з парнай рэпай ёсць, дык калі нічога за ноч не здарыцца, то раніцай падсілкуешся, а я на сена, як сцямнее, я ў хату ісці баюся». Ну вось, пасёрбаў павадыр капусту, пакарміў мішку, ды заваліўся дрыхнуць на лаве. А мядзведзь прымасціўся ля печы таксама засоп на ўсе насавыя загорткі. Гэта было так даўно, што тады яшчэ на Беларусі нават бульбы не вадзілася. Сказаць каму? Не паверыць. Замест бульбы парылі рэпу ці бручку. І вось спіць павадыр і сніць, як ён заўтра смачна будзе рэпай снедаць. Толькі глухая ноч запала, чорт, тут як тут. Скаціўся комінам, узняўшы цэлую хмару сажы, і пачаў у печы, злодзей такі, шнарыць і мацаць. Як кажуць, ты за парог, а ён за пірог. Узняў накрыўку, павеяла сытым духам. Ага, рэпа, вось гэта якраз тое, што мне трэба, я люблю рэпу. Але ж у печы цёмна, як у печы. То чорт адсунуў засланку, вывалак гаршчок на прыпечак, сеў, звесіўшы ногі, і пачаў ласавацца салодкай паранай рэпай, а лушпайкі уніз кідаць. Нічога, гаспадыня заўтра падмяце, трэба ж, каб і ёй работа была. Упала адна лушпіна мядзведзю на нос, і той прачнуўся. Злізнуў з носа, салодка, і пачаў мішка ў цемры нюхаць, знаходзіць лушпіне ды чмякаць. Чорт пачуў, што нехта ўнізе чмякае ды ліжа. А ён жа ведаў, што ў хаце нікога, акрамя кошкі, няма. І вось нейкая там кошка чмякае, ды сапе і не дае яму, чорту, чужой рэпы спакойна пад'есці. Развярнуўся ён ды і піхнуў кошку ногой. Апсік, апсік, гадасць такая! Ну вось. А мядзведь гэта табе не кошка, і я табе даваць мядзведзю выспетка ніколі не раю. Пакрыўдзіўся мішка,
згроб чорта ў ахапак, сцягнуў з прыпечка і давай яго мяць, давай яго прасаваць, давай яго лапамі валтузіць ды калашмаціць, давай абходжваць, лупцаваць, малаціць ды дубасіць, давай яго за рогі круціць, як сідраву казу, ды дзерці смяротным боем. Ледзь вырваўся чорт з мядзвежых абдымкаў, узляцеў на прыпечак, сяк-так, выкараскаўся праз комін, скаціўся са страхі, да і чкурнуў далей ад хаты у пушчу, як ашалелы. А мядзведь, задаўшы чорту носу, зноў заснуў, як пшаніцу прадаўшы. Раніцаю усе ўсталі і падумалі, што гэты мядзведь рэпу з'еў. Здзівіліся, што не пабаяўся лезці ў гарачую печ і ўзрадаваліся, што з'еў зусім мала. Што ж, мядзведь не першы, не апошні ў свеце адказваў за чужыя грахі. Пасля усе даелі тое, што заставалася ў гашку. Мядзведь нават яшчэ паскакаў дзецям, і пайшлі яны з павадыром зноў ад мястэчка да мястэчка, ад сяла да сяла, пад сонцам і дажджом. Тупу, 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 нясе мішка ступу. Але з таго часу чортава гарэзання як ножом адрэзала. Коні здаровыя, сажы ў капусце няма, на пірагах ніхто не адпачывае. У коміне, праўда, нехта часам вые і з-пад печка часта нешта свеціць, але гэта ўжо цярпець можна. Раздумаў Янка кідаць сваю хату. Толькі на гэтым гісторыя не скончылася. Не думайце, неяк пад восень араў Янка свой клін пад азіміну. Мокры, касы дождж, нізкія чорныя хмары, аж бачыць з-пад хмар самага акаёму нехта ідзе да яго параллі. Прыглядзеўся, ага, стары знаёмы, чорт, ідзе ўвесь мокры, як цуцак пад злевай. На кожным капэце па пуду гліны наліпла, пад носам ад прастуды вісіць вялізная кропля, а насоўкі ж ён не мае, як ты часам, калі дома забудзеш. А капытом не дужа высмаркаешся. Ідзе такі няшчасны, такі жаласны і убогі, што нават Янка яго пашкадаваў. Ты куды гэта? А так, сказаў чорт, у свет. Памаўчалі. Пасля чорт пытае: а скажы ты мне, ці ўсё яшчэ ў цябе тая кошка? Янка быў чалавек не дужа мудры, ды і не ведаў, пра якую кошку размова. А няго ж, кажа, ясна, што ў мяне, ды яшчэ і 6 кацянят прынесла. І ўсе ў матку. Ага, усе пярэсты, з 4 лапамі, з адным хвастом. З лапамі, сказаў чорт, даліся мне тыя лапы. Даль Бог, аж 6. Ну, то я, мабыць, ніколі да цябе не прыйду, уздыхнуў чорт. А трэба было б, дужа трэба. Гэта чаму? Ат, закапаў я ў цябе ў падпечы казан з золатам, скарб, і трэба было б выкапаць. Але ж твою кошку, як успомню, ну яго, хай прападзе. Ты, як зусім змерзнеш, прыходзь, глядзіш, рэпу зварыш, дзяцей пакалышаш. Не,
кошкі баюся, а рэпы гэтай я цяпер да самай смерці у вочы бачыць не магу. Ды і пайшоў сабе полем пад дождж, ледзь цягнучы пудовыя ногі. Такі гаротны небарака. А Янка дараў клін і пайшоў да хаты. І толькі там успомніў, што нештачка ў падпеччы свяціла, і чорт пра нейкі скарб казаў. Пачалі капаць у падпеччы. І на табе выкапалі вялізны закураны казан з золатам і чырвонцамі. Нібы жар разлілося святло па хаце. Так ужо свяціла, так паліла, так пякло, што ўсе аж распранацца пачалі. Чорт пасля таго у моцныя маразы ўсё ж прыходзіў, толькі прасіў кошку ў камору выкідаць. Капусту Янку варыў і дзяцей калыхаў. З таго часу і пайшла прыказка, што шчасліваму і чорт дзяцей калыша. А на той чортаў скарб паставіў Янка сабе і усяму наваколлю новыя хаты, свірны, адрыны, новыя стайні. Сады пасадзіў, млын паставіў. Ва ўсіх сялян па 40 сыноў ды дачок, па 40 коней ды валоў. І ўсе хаты, як звон, і ў кожнай хаце на акне на сонніку кошык, а ў кожным кошыку кошка, і ў кожнай кошкі па 6 кацянят. Во шчасце дык шчасце! І таму, калі ты жывеш шчасна і радасна, ніколі не дражні мядзведзя ў звярынцы і не кідай у кошку, не той, што камянём, а нават мяккай грудкай зямлі, бо гэта ж яны зрабілі калісьці так, што табе добра, ды і наогул ні ў кога нічым не кідай і нікога не дражні. Тады усім будзе хораша на гэтай прыгожай зямлі, што ляжыць крышку бліжэй сонца і крышку далей ад месяца. Людзі будуць працаваць, кошкі будуць буркатаць, а мядзведзі насіць табе і ўсім іншым дзецям салодкія ступы. Тупу, тупу, тупу.